Віцебск маштабна адзначае Дзень абаронцаў айчыны. Галоўнай кропкай на карце свята стала плошча Перамогі, месца свяшчэннай памяці для кожнага жыхара рэгіёна. Урачыстасці тут распачаліся з самай раніцы. Яшчэ да пачатку цырымоніі гучаць ваенна-патрыятычныя песні, а на вялікіх экранах трансліруюць ролікі пра будні сучаснай арміі. Ушанаваць памяць герояў, павіншаваць афіцэраў і салдат сабраліся больш за 1000 чалавек. Прадстаўнікі ўлады, працоўных калектываў усіх раёнаў горада, ветэраны і моладзь. Яны ўсклалі вянкі і кветкі да вечнага агню каля мемарыяльнага комплексу у гонар савецкіх воінаў, партызан і падпольшчыкаў Віцебшчыны. Як адзначылі ўдзельнікі цырымоніі, гэтае свята аб'ядноўвае ўсіх неабыякавых да лёсу сваёй краіны. Ад тых, хто каваў перамогу ў гады вайны, да тых, хто сёння надзейна ахоўвае дзяржаўную мяжу і гатовы выканаць любую задачу па абароне радзімы. День защитника Отечества для нашей страны – это особый праздник. Праздник, когда мы чествуем людей, которые верно и беззаветно служат в защите нашей Родины. То, что сегодня представители всех общественных организаций, трудовых коллективов, молодежи пришли, именно отдают дань уважения тем, кто отдал свои жизни за нашу свободу, кто отстоял в самые такие сложные времена нашу страну. Это, конечно, очень символично, потому что именно на преемственности поколений строится наша страна, строится наша политика. Сегодня на защите нашего Отечества стоят все. Это не только вооруженные силы, мы это прекрасно видим. Мы видим то, что сегодня на защите стоит и правоохранительный блок, силовой блок. Это и экономическая безопасность, финансовая безопасность, промышленная безопасность, продовольственная безопасность. Это все аспекты защиты нашей маленькой, но очень уютной, гордой, самодостаточной страны. Поэтому всех, пользуясь случаем, поздравляю с этим замечательным праздником. Пасля афіцыйнай часткі да мемарыяла пацягнулася вялікая калона гараджан. Чырвоныя кветкі каля вечнага агню сталі сімвалам удзячнасці за мірнае неба, якое сёння застаецца галоўным прыярытэтам нашай краіны. Віцебск яшчэ раз пацвердзіў, 23 лютага гэта не проста дата ў календары, а дзень адзінства, мужнасці і патрыятызму. Ад шчырага сэрца віцебскіх ваеннаслужачых з нагоды свята пачаставалі дамашняй выпечкай. Традыцыйная рэспубліканская акцыя Беларускага саюза жанчын «Маміны пірагі» праходзіць па ўсёй вобласці. Да дня абаронцаў айчыны жанчыны сваімі рукамі прыгатавалі пачастункі і прывезлі іх у вайсковыя часці, каб падзякаваць за службу, сказаць цёплыя словы і парадаваць ваеннаслужачых. Сотні актывістак Беларускага саюза жанчын, прадстаўніцы прадпрыемстваў, арганізацый і навучальных устаноў стварылі сапраўдныя шэдэўры з цеста і падрыхтавалі невялікі канцэрт. Ваеннаслужачым 103-й Віцебскай паветрана-дэсантнай брыгады прыемна атрымаць такое прывітанне ў свята. Яны падзякавалі жанчынам за увагу, клопат і дабрыню. Для нас это всегда радость, всегда счастье, особенно для солдат, военнослужащих срочной службы. Это помогает им в ратной службе и настраивает на нормальную работу и более ответственное отношение к защите своего отечества. Приятно, понимаю, что тебя дома ждут, любят, ценят то, что ты здесь, защищаешь свою семью, родину. Много вдохновения и желания появляется дальше служить. Мы соединяем наших молодых ребят с теми мамами, девушками, которые сегодня ждут их дома. И пускай как можно больше таких акций будет среди наших женских организаций. И тем самым мы показываем, что мы вместе. Мы для того, чтобы согреть, обогреть и доставить любовь нашему подрастающему поколению, нашим настоящим патриотам, которые сегодня выполняют свой воинский долг. Смак дома. Акцыя «Маміны пірагі» традыцыйна праходзіць да дня абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Беларусі. Актывісткі саюза жанчын 5-й год частуюць ваеннаслужачых дамашняй выпечкай і дзякуюць за гатоўнасць абараняць краіну. Святочная канцэртная праграма ў Дзень абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь сабрала ў канцэртнай зале Віцебска вайскоўцаў і ветэранаў, прадстаўнікоў уладаў і працоўных калектываў, кадэтаў і моладзь. Удзел у мерапрыемстве прыняў кіраўнік рэгіёна Александр Рагожнік. З прывітальным словам звярнуўся начальнік віцебскага гарнізона, ваенны камісар Віцебскай вобласці Сергей Кунахавец. Павіншаваў тых, хто адстаяў свабоду і незалежнасць нашай краіны, хто служыў і служыць ва ўзброеных сілах, хто абараняе межы Беларусі. Дзень абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь – свята мужных, смелых і моцных духам. Сёння адказнасць за лёс сваёй краіны прымае маладое пакаленне, якое шануе і годна
годна працягвае традыцыі. Растет подрастающее поколение, которые будут защищать нашу Белоруссию, чтобы мы все жили под мирным небом. И я хочу от души поздравить всех с Днем Защитника Отечества, пожелать всем здоровья, благополучия. Дай Бог, чтобы над нами всегда было мирное небо. Мы еще имеем много сил, опыта. И то, что мы делаем, передаем нашему молодому поколению, то, что заложило наши отцы, деды, прадеды, которые прошли дорогами Великой Отечественной войны. С праздником всех! С детства всегда смотрел на военных, была гордость, хотелось пойти, носить погоны. В будущем надеюсь, что я стану офицером и поступлю в Академию МВД Республики Беларусь, чтобы защищать свою родину. У святочнай канцэртнай праграме з нагоды Дня абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь выступілі творчыя калектывы і выканаўцы Віцебска. Супрацоўніцы Дзяржаўтаінспекцыі Віцебскай вобласці павіншавалі са святам вадзіцеляў мужчын. У цэнтры горада з самага ранку інспектары спыняюць аўтамабілі зусім не дзеля таго, каб праверыць дакументы або выпісаць штраф за парушэнне правілаў дарожнага руху. Замест гэтага прывабныя супрацоўніцы ДАІ шчыра віншуюць кіроўцаў з Днём абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Беларусі і ўручаюць падарункі. Пры гэтым яшчэ раз нагадваюць пра бяспеку на дарогах. Андрей Леонидович, разрешите от сотрудниц ГАИ Витебской области поздравить вас с замечательным праздником, пожелать вам крепкого здоровья, зеленого света на пути, поменьше опасных поворотов, чтобы дорога приносила только удовольствие. Ну и, конечно же, соблюдайте правила дорожного движения. Небольшой подарок от нас. Большое сейчас спасибо. Кого-то там останавливает, поздравляет, желает. Легкие подарки такие прекрасные. Неважно там, что лежит, важно сам факт. Мне подарили. Конечно, домой приду и ребенку маленькую, и жене покажу, расскажу, они тоже порадуются. Мы стараемся наших водителей порадовать. И, конечно же, мы делаем это не просто для поздравления. Конечно же, главная цель – это лишний раз пропагандировать соблюдение правил дорожного движения. И вот когда мы делаем это в такой креативной, непринужденной обстановке, конечно же, мы видим в глазах людей то, что наши водители понимают, то, что все-таки правила дорожного движения соблюдать необходимо. Традыцыйная віншавальная акцыя Дзяржаўтаінспекцыі да Дня абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь прайшла ва ўсіх раёнах Віцебскай вобласці і падарыла вадзіцелям святочны настрой і шчырыя усмешкі.